Палітзняволеныя пачалі выходзіць на волю, але вясна паведамляе пра новыя затрыманні, скандал вакол збору для памілаваных і прагноз надвор'я на выходныя. У гуце сваіх экранаў вы будзеце бачыць QR-код. Ён вядзе на люстэрка сайту Белсату. Такім чынам, нашу старонку можна адкрываць у Беларусі без VPN. Пачынаем. Памілаваныя 19 сакавіка палітвязні пачалі выходзіць з беларускіх калоніяў. Гэтую інфармацыю пацвердзілі праваабарончая ініцыятыва «Дысідэнт», BY і офіс Святланы Ціханаўскай. Працэс вызвалення 235 чалавек, якім дазволена застацца ў краіне, будзе працягвацца сёння і заўтра. Акрамя таго, Белсату сталася вядома, што ў спісы памілаваных трапілі не толькі вязні калоніяў, але і тыя, хто адбываў пакаранне на гэтак званай хатняй хіміі. Александр Лукашенко падпісаў указ аб вызваленні 250 палітвязняў у выніку перамоваў з адмысловым пасланнікам ЗША у справах Беларусі Джонам Коулам. 15 з іх ужо ў Літве. У сваю чаргу Вашынгтон абвясціў, што здымае санкцыі з Міністэрства фінансаў нашай краіны, найбуйнейшых дзяржаўных банкаў і калійнай галіны Беларусі. Чаму зноў з гаманцоў беларусаў, а не з еўрапейскіх грантаў? Сацыяльныя сеткі выбухнулі крытыкай пасля таго, як фонд Байсоў абвясціў пільны збор на 250 тысяч еўраў для дапамогі палітзняволеным, якіх учора памілавалі указам Лукашэнкі. Каментатары адкрыта вінавацяць фонд у непразрыстасці, заяўляючы, што велізарныя сумы гуманітарнай дапамогі ад захаду, цытата, засвойваюцца пасярэднікамі, а людзей ізноў просяць скідвацца самім. У звычайных людзей асаблівую трывогу выклікае лёс тых, хто застаўся ў Беларусі. Каментатары задаюцца пытаннем, як фонд збіраецца перадаваць ім грошы незаўважна. Крытыкі папярэджваюць, што такія выплаты могуць стаць пасткаю, якая прывядзе да новых тэрмінаў як для атрымальнікаў, так і для кур'ераў, а самі грошы проста канфіскуе рэжым. Чуткі пра тое, што частка людзей ўсё-такі з гэтай хвалі застануцца ў Беларусі, яны хадзілі досыць даўно. І перад тым, як запускаць гэты збор, у нас былі магчымасці, быў час, каб сесть і падрыхтавацца. Больш за тое, фонд Байсол ўсё ж такі існуе ўжо больш за 5 гадоў. У нас ёсць некаторы вопыт разумення рызыкаў і вопыт працы з імі. І таму, калі мы ўсё ж такі адважыліся аб'явіць вялікі збор на 250 тысяч, то бок каб кожнаму чалавеку дасталося па 1000, гэта аўтаматычна азначае, што мы ўжо прыдумалі варыянты, якім чынам мы зможам закідваць грошы ў Беларусь, так, каб гэта было максімальна бяспечна для людзей, якія гэтыя грошы атрымоўваюць. На дадзены момант больш я пэўна сказаць не магу, але мы пра гэта паклапаціліся так, зразумела, перад тым, як аб'яўляць наш вялікі збор. Нягледзячы на хейт, Байсол ужо сабраў больш за 55 тысяч еўра. Фонд абяцае размеркаваць усе сродкі да жніўня 2026 года. Кіраўніца аб'яднанага пераходнага кабінету Святлана Ціханаўская ў эксклюзіўным каментары Белсату выказалася пра вызваленне 250 палітзняволеных. Вашай увазе. Мы, конечно, все вельмі чакалі гэтага вызвалення і радыя усім людзям, якія выйшлі. Мы не ведаем яшчэ ўсіх імёнаў, але для мяне вельмі такая вялікая палёгка, што яшчэ некалькі сем'яў змаглі аб'яднацца, абняцца, пабачыць адно аднаго. Я не змагла быць у гэты момант побач з нашымі вызваленымі ці дэпартаванымі, мы не ведаем, як гэта называць, але я ім запісала вельмі кароткае відэа, каб іх павітаць. І зараз людзі адпачываюць, я ўпэўнена, што мы зможам пабачыцца ў бліжэйшай будучыні, і тады я змагу ім асабіста выказаць усіх падзяку за іх стойкасць, за іх гераізм, конечно, падзяку ўсім тым, хто людзей прывітаў і зараз імі займаецца. Яны прайшлі вялікі, цяжкі путь, яны вытрымалі, не зламаліся. Я ўдзячная асабліва тым людзям, якія змаглі учора даць інтэрв'ю і каб вось адразу з турмы расказаць, пра што яны там праходзілі. Візіт пасланніка Трампа Джона Коула прынёс Лукашэнку канкрэтныя дывідэнды. ЗША афіцыйна здымаюць санкцыі з Беларускалію, Мінфіну і шэрагу дзяржбанкаў. Аднак эксперты адзначаюць, што без згоды Літвы і Украіны на транзіт праз свае парты гэты крок застаецца хутчэй сімвалічным, бо лагістыка па-ранейшаму заблакаваная. Паводле экспертаў, галоўным пернікам для Менску стала абяцанне палітычнай легітымізацыі рэжыму. Коул публічна пацвердзіў працу над арганізацыяй візіту Лукашэнкі ў ЗША для сустрэчы з Трампам. Не выключана, што гэтае запрашэнне Вашынгтон выкарыстоўвае, каб падштурхнуць Менск да большай
дыстанцыі ад Масквы. Яшчэ адзін бонус – перспектыва аднаўлення паўнавартаснай працы амбасады ЗША ў Менску. Аналітыкі лічаць, што нармалізацыю стасункаў пазітыўна ўспрыме нават праўладны электарат. Падрабязней чытайце ў матэрыяле Сцяпана Кубіка на belsat.eu. Александр Лукашенко заявіў, што да панядзелка прыме пастанову аб вяртанні літоўскіх грузавікоў, што былі затрыманыя ў Беларусі. «Вернем мы гэтыя фуры. Шкада палякаў і літоўцаў», сказаў ён прапагандыстам, падкрэсліўшы, што хоча пазбегнуць бюракратызму і развязаць пытання за выходныя. Гэтаму папярэднічала сустрэча ў Менску мінулую сераду, якую на даручэнне Лукашэнкі правялі з літоўскімі перавознікамі. Пасля спавяшчэння аб выніках гэтай сустрэчы Лукашенко паабяцаў пачаць працэс вяртання машыну з панядзелка і нават знізіць цану за іх ахову, што цяпер складае 120 еўраў за сотні. Відавочна, што на гэтую пастанову паўплываў і візіт Джона Коула ў Менск. Грузавікі з літоўскай рэгістрацыі былі фактычна захопленыя ў лістападзе мінулага года. Гэта сталася адказам Менску на закрыццё літвою мяжы праз сталыя прылёты метэазондаў з кантрабандаю. Двое менчукоў і замежнік здавалі мігрантам жытло ў Менску ў 4-5 разоў даражэй за рынкавы кошт і дапамагалі ім нелегальна заставацца ў краіне. Пра гэта паведамляе МУС. Паводле Міністэрства ўнутраных справаў, фігуранты схемы 46-гадовая дырэктар і менеджер фірмы ў справе арэнды кватэры ў Менску, а таксама 51-гадовы грамадзянін адной з краінаў паўднёва-азіяцкага рэгіёну. Менчукі здавалі жытло нерэгулярным мігрантам, якія прыехалі ў Беларусь для часовага пражывання і працаўладкавання коштам у 4-5 разоў вышэйшым за рынкавы. Баючыся прыцягнення да крымінальнай адказнасці пасля атрымання грошай за свае паслугі, фігуранты змушалі кліентаў пакінуць кватэры пад пагрозу правярання праваахоўнікамі ці ж знаходзілі іншую уяўную падставу для высялення. Аплату не вярталі, гаворыцца ў паведамленні. Дапамагаў падманваць мігрантаў 51-гадовы замежнік. Ён у гэтай схеме знаходзіў ахвяраў, адзначае ведамства. Распачатая крымінальная справа за арганізацыю незаконнай міграцыі. Арыштаваныя 4 кватэры, рахункі і аўтамабіль. Нерэгулярныя мігранты дэпартаваныя. Высвятляюцца іншыя ўдзельнікі схемы. Падрабязнасці чытайце на belsat.eu. Паводле звестак праваабарончага цэнтру «Вясна» ў Беларусі затрымліваюць святароў. 16 сакавіка ў Альковічах быў затрыманы ксёндз Анатоль Парахневіч. Пробы ж мясцовай парафіі цяпер пад вартаю. Акалічнасці справы высвятляюцца. Адначасова сілавікі правялі рэйд сярод вернікаў евангельскіх церкваў. Праваабаронцы паведамляюць пра затрыманне 6 чалавек, у тым ліку 2 прасвітараў. Пасля допытаў 2 вызвалілі, аднак 4 хрысціянаў па-ранейшаму застаюцца ў зняволенні. Разам з вернікамі былі затрыманыя 5 украінскіх уцекачоў, якім церквы надавалі гуманітарную дапамогу. У Беларусі рыхтуецца ўказ, які дазволіць жанчынам двойчы скарыстацца бясплатнай працэдурай ЭК замест адной спробы, як гэта было раней. Галоўнае новаўвядзенне. Цяпер права на дзяржаўную падтрымку атрымаюць не толькі пары, але і самотныя жанчыны. Магчыма, закон прапаноўвае павялічыць узроставы цэнз для бясплатнай працэдуры з 40 да 49 гадоў. Больш за тое, дзяржава гатовая аплаціць другую спробу нават тым, хто ўжо паспяхова нарадзіў першае дзіця з дапамогай ЭКА. Як і раней, паслуга будзе аказвацца выключна ў дзяржаўных медычных установах. Паводле міністра аховы здароўя Александра Хаджаева, эфектыўнасць працэдуры ў краіне дасягае 38%. Сёння ў шмат якіх рэгіёнах краіны, уключаючы сталіцу, прайшоў мокры снег з дажджом. Сіноптыкі праекту «Метэавайб» папярэджваюць, што другая порцыя ападкаў чакаецца ў цэнтры краіны бліжэй да вечара, а ўначы цыклон сыдзе ў бок Польшчы. Ужо ў суботу, 21 сакавіка, антыцыклон з захаду верне ў Беларусь сонца. Паводле Белгідрамету істотных ападкаў не будзе. Ночы застануцца марознымі да -5 градусаў. Затое ўдзень паветра прагрэецца да камфортных +14. Будьце асцярожнымі на дарогах у начны час праз магчымую галалёдзіцу і не спяшайцеся хаваць цёплыя рэчы. На гэтым мы сёння ставім кропку. Беражыце сябе. З вами быў Руслан Ігнатовіч. Пабачымся.